Запытались у суседзяў Яўгена Патаповіча, ці вераць яны ў тое, што малады інспектор ДАІ мог скончыць жыццё самагубствам. Типа самоубийство, да? Лично я не верю. Потому что этот человек вырос у меня с детства. Ну, то есть, поэтому лично я эту версию не верю. Ну, следствие так решило, не знаю. Ну, лично мое мнение, что он это не мог сделать сам, собой. Я не верю. Это не может. Это однозначно. Не верю, потому что молодой, 22 года, такой высокий, красивый, интересный парень. Но не мог он так пойти на такое безобразие. С рождения, с трудного рождения, ему кесарево делали, он родился, ну и вот до среды, а в четверг он погиб. А в среду проходил, мне ключ брал от общего, это самое. Ну, от общей комнаты, не знаю для чего. И мать его была здесь, и все это. Прекрасно, и никаких симптомов, чтобы там, как писали, я вычитал вчера, грустный был. Никакой не грустный. Живчик, хороший парень, это самое, как обычно. Толковый, умный. Скромный, прекрасный парниша, и я не знаю, кто там пишет с соседями. Не было ему когда общаться. У него за 3 месяца всего 3 дня выходных было. Вернее, за месяц 3 дня выходных. Постоянно дежурство. И то он говорил, я шутил, говорю, дойдешь до генерала. Стараюсь, дядя Саша, стараюсь. Мало, говорит, платят, дежурство брали в отдел. Он говорит, я пойду в поле. Ну, то есть... на дежурстве как-то. Першым пра смерць Яўгена Патаповіча паведаміў акурат блогер нехта, наш журналіст Сцяпан Святлоў у сваім тэлеграм-канале. І ён таксама адказаў на закіды з боку следчага камітэту адносна абставінаў гэтай трагедыі. Што менавіта не так было паводле версій следчых, а таксама хто дасылае эксклюзіўную інфармацыю блогеру, абмяркуем уласна самім Сцяпанам праз відэасувязь. Сцяпан, добры вечар. І адразу пытанне, твой канал першым паведаміў пра знікненне, а пазней і пра смерць лейтенанта Яўгена Патаповіча. Чаму ты не згодзін з закідамі следчага камітэту, пра што там ішла гаворка? Добрый вечер, Виталий. Ну, по-першае, не згоден з закідамі следчага камітэту таму, што гэта неабгрунтаваныя закіды, нібыта мой тэлеграм-канал паведамляў некія там чуткі наконт гэтай трагедыі, напрыклад, тое, што там нешта ў яго з пахвінай, ці там разарванае, ці прастрэленае. Па-першае, ніякай такой інфармацыі ў мяне ў канале не было. Я публікаваў толькі тое, што пацвярджалі некалькі крыніцаў або фота, або відэа. І таму гэта зусім беспадстаўнае. Безумоўна, з'яўляліся розныя версіі, некаторыя канапавыя шэрлакі, іх так можна назваць, але яны не перашкаджалі ніяк следству, то бок і мой канал таксама не перашкаджаў. Калі я зразумеў, што магчыма гэта будзе перашкаджаць следству, то я перастаў публікаваць інфармацыю яшчэ 16 траўня ўвечары. І, дарэчы, тады была таксама інфармацыя, што ідуць кантраляваныя злівы, таму таксама я вырашыў прыпыніць часова трансляцыю інфармацыі з месца падзеяў. Што значыць кантраляваныя злівы? Ці гэта, значыць, выбарачна ты правяраеш нейкую інфармацыю? Хто менавіта злівае гэту інфармацыю? Навошта? Безумоўна, існуе пагроза гэтак званых маніпуляцыяў ці там кантраляваных зліваў, але я ўжо выпрацаваў ужо не першы дзень, не першы тыдзень атрымліваю гэту інфармацыю, выпрацаваў некаторую метадалогію, цалкам раскрыць я не магу, таму што кантраляваныя злівы, вядома, зацікаўленыя ў іх розныя структуры, але, безумоўна, я стараюся спраўджваць інфармацыю, прынамсі, ў некалькіх крыніцаў, 2-3. Калі асоба проста дасылае інфармацыю без ніякіх фота, відэа ці аўдыо, то я прашу кантакт нейкай іншай асобы, якая гэта можа пацвердзіць. Шукаю праз соцсеткі асобаў, якія датычныя да гэтай справы. І таму спрабую спраўдзіць гэту інфармацыю. Інфармацыя атрымліваецца спраўджанай. І наконт Акадэміі МУЗ таксама інфармацыя спраўджаная, нягледзячы на тое, што потым зараз новы тренд у іх з'явіўся. Пачалі пісаць, не, ён насамрэч не спрабаваў самазабіцца. Стварылі нават акаунт гэтага самага Эдварда С. І нібыта я нічога не хацеў, все нормально было. Я потым спраўдзіў, гэта фейкавы акаунт. Вось нават да такога даходзіць.
Што ж, Сцёпа, таксама ты казаў пра тое, што не ўся інфармацыя публікуецца, ці, можа быць, з гэтай гісторыі з лейтэнантам Евгеном Потаповичем было тое, чаго ты не публікаваў на сваім тэлеграм-канале, што, можа, варта агучыць зараз? Безумоўна, была і такая інфармацыя, але перадусім гэта былі версіі. Версія пра суіцид у мяне таксама была, але гэтыя версіі не былі нічым пацверджаны, ніякімі фактамі, фота ці відэа. Казалі, мой знаёмы там працуе ў АБЭП, я таксама нешта там бачыў, чуў, я пытаюся, адкуль у вас гэта інфармацыя? Ну, я бачыў фота. Ну, добра, дзякуй. Ну, таму я спрабую менавіта, каб дакладнасць была 100%, каб можна было спраўдзіць гэту інфармацыю, таму што фейкі зараз, у фейках зацікаўлена менавіта ўлады, каб я іх распаўсюджваў, каб давер да інфармацыі, якую я паказваю, падаў. Таму... Ну што ж, Сцяпан, напэўна, вось менавіта такую інфармацыю могуць табе паведаміць, даслаць, зліць менавіта працаўнікі праваахоўных органаў. Ну, як разумею, ім таксама гэта навошта трэба. Як лічыш ты, навошта міліцыя, ну, альбо людзі, якія маюць нейкае дачыненне да праваахоўнай сістэмы, вось выкарыстоўваюць твой канал як інфармацыю, якую можна, в прынцыпе, апублікаваць, надаць ёй галоснасць? Ну, я б не назваў выкарыстоўваюць, я б хутчэй сказаў, проста хочуць распавесці пра тое, што сапраўды адбываецца шырокаму пласту насельніцтва. То бок менавіта данесці тое, што яны таксама ў нейкім выглядзе закладнікі гэтай сістэмы, таму што існуе палачная сістэма, існуюць праверкі, вельмі шмат ідэолагаў і скарачаюць, калі пад скарачэнне, вось нядаўна быў ліст ад міліцыянта, пад скарачэнне трапляюць менавіта вось гэтыя простыя міліцыянты, простыя следчыя, а вось гэтыя ідэолагі, якія правяраюць, іх вельмі шмат. Ну і таму вось такія інцыдэнты таксама здараюцца. Год таму аднакурснік Потаповича таксама здзейсніў самагубства. І замест вырашэння гэтых праблемаў, вось таксама я яшчэ не публікаваў гэту інфармацыю, сёння пачалі выклікаць на допыты імаверных крыніцаў майго каналу, таксама іх чакае паліграф, то бок усталёўваюць сувязі, ці сапраўды яны маюць датычнасць да сувязяў са мной, хаця гэта ніяк не забаронена, па-першае, а па-другое, трэба вырашаць менавіта праблемы, а не ўжо следства. Ну, слухай, міністр Шуневіч аднойчы паабяцаў знайсці тых, хто злівае інфармацыю блогерам. Як ты лічыш, вось ці знаходзіць ён іх, ну, калі ўжо абяцаў, то, напэўна, мусіў знайсці. Аднак, тым не менш, інфармацыя публікуецца, у тым ліку публікуецца дзякуючы тэлеграм-каналу «Нехта». Міністр Шуневіч, дарэчы, тэлеграм-канал «Нехта» вось толькі што здабыў 85 тысяч падпісантаў. Гэта сведчыць пра тое, што людзі давяраюць, ён вырас у 2 разы літаральна за апошні тыдзень. А што датычыць міністра Шуневіч, то ён вельмі шмат чаго гаварыў, у тым ліку пра тое, што ніводная акцыя несанкцыянаваная ў Беларусі не адбудзецца, колькі ўжо адбылося, не будзем лічыць. А па-другое, ён таксама абяцаў, што ўжо вось СОБР уварвецца да тых, хто зліваў інфармацыю. Сувязь з крыніцамі дагэтуль у мяне ёсць, усё нармальна, нічога не здарылася, таму што Тэлеграм гэта менавіта абароненае прыкладанне, абаронены месенджер, і дзякуючы яму менавіта міліцыянты не баяцца паведамляць пра тое, што сапраўды адбываецца, і даносіць гэта грамадству, таму што яны ведаюць, што гэта ўсё ананімна. Ну што ж, дзякуй вялікі за гэтую тваю працу. Сцяпан Святлоў, блогер «Нехта», быў з намі на відэасувязі. Дарэчы, ці мог Евген Потапович усё ж такі здзейсніць самагубства? Мой калега Вітаўт Сіўчык паразмаўляў з вядомым польскім крыміналістам Кшыштафам Лідалем, паказаўшы яму здымкі з месца здарэння. Давайте паслухаем. Што характэрна, месца здарэння перадусім нагадвае месца забойства. Цяжка сабе ўявіць, прынамсі з гэтых здымкаў. Цяжка сказаць, каб тут была дзейнасць адной асобы. Тут шмат прадметаў, якія сведчаць, што людзей ўсё-ткі было больш. У ахвяры на руках кайданкі, раны, адсутнасць вопраткі. Гэта ўсё сведчыць, што на месцы здарэння меліся быць трэція асобы. А ці бачыце вы прыкметы самагубства на гэтым здымку?
z tego zdjęcia trudno jest. З гэтых здымкаў складана сказаць, што мы маем дачыненне з самагубствам. Мы бачым кайданкі на запясцях, знятыя порткі і рознага кшталту прадметы, якія хутчэй характарызуюць месца, дзе магла адбыцца барацьба, а не месца, якое сабе выбраў самагубца. Вы згадалі, што ў ахвяры спушчаныя порткі, а ці гэта не ёсць прыкметаю паказальнага забойства, нейкай помсты? Być może jest tak, że Магчыма, месца здарэння сведчыць, што ахвяру раней дапытвалі і катавалі. Думаю, агледзены месца здарэння і цела больш бы адказалі на гэтае пытанне, але са здымка першыя версіі, якія ўзнікаюць, гаворка ідзе пра магчымае забойства, а не самагубства. У сваёй практыцы я бачыў целы асобаў, якія здзейснілі самагубства. Іхная поза выглядае іначай. І перш за ўсё, каля цела няма такога непарадку. Такія элементы, як кайданкі альбо адсутнасць вопраткі, рэдка сустракаюцца ў самагубцаў. На гэтым здымку таксама бачныя сляды крыві ў раёне сцёгнаў. Ці гэта можа быць кроў, якая выцекла з раны ў галаве, ці ўсё ж такі памерлы мог атрымаць нейкія дадатковыя пашкоджанні? Гэта, хутчэй за ўсё, пашкоджанне ў ваколіцах сцегнавога пояса. Гэта характэрныя пашкоджанні для агнявой раны альбо парэзу. Менш праўдападобна, што гэта кроў, якая з'явілася там пасля стрэлу ў галаву. З вашага досведу, ці такога кшталту пашкоджанні ў абшары паху не могуць сведчыць пра тое, што ахвяру хацелі дэманстратыўна прынізіць? miejsce zdarzenia, które tutaj widać jest na tym zdjęciu. Перадусім тое, як пакінулі цела, пашкоджанню ў ваколіцах геніталіяў, гэта ўсё можа сведчыць, што нехта хацеў прынізіць ахвяру. Магчыма, былі нейкія спробы катаванняў ці здзекаў. Гэтыя здымкі характарызуюць дзеянне трэціх асобаў, а не самагубства. Czwartek i piątek, kiedy właśnie śledczy byli na miejscu, oni od razu wszczęli postępowanie w sprawie porwania i zabicia milicjanta. У чацвер, калі следчыя былі на месцы, распачалі крымінальную справу з нагоды выкрадання і забойства міліцыянта. У панядзелак асноўнай версіяй стала самагубства. Гэта досыць дзіўна выглядае, як следчыя на месцы здарэння адразу не распазналі самагубства. Myślę, że śledczy, którzy znaleźli się na miejscu zdarzenia... Думаю, следчыя, будучы на месцы здарэння, аглянуўшы цела, маглі прыняць адзіную магчымую версію забойства. Але, як я разумею, наступныя дзеянні, магчыма, дыскусіі і палеміка ў зацішшы кабінетаў давялі да таго, што прымаецца чарговая версія. Разумею, што гэта цяпер прыярытэтная версія, але, спадзяюся, следчыя не выключаюць і іншых версіяў, у тым ліку забойства.